Кацярына Андрэева – беларуская журналістка, якая 5-й год знаходзіцца ў зняволенні. Рэжым Лукашэнкі абраў яе мішэнню за журналісцкую працу і абышоўся вельмі несправядліва і жорстка. У лістападзе 2020 года Кацярыну Андрэеву і яе калегу Дар'ю Чульцову затрымалі падчас стрыму на плошчы Пераменаў, дзе людзі выказвалі свой пратэст супраць забойства Рамана Бондарэнкі. Як сцвярджала следства, стрым стаў прычынай спынення руху 13 аўтобусных маршрутаў, 3 тралейбусных і 3 трамвайных. Абсурд ды толькі. Як яшчэ сама зямля не спынілася ў сваім руху. Не менш абсурдным быў вырак суду. 2 гады пазбаўлення волі. Як так? За стрым? Ды не можа такого быць. Іх абавязкова вызваляць, падавалася ў тыя дні. Але на гэтым выпрабаванні для Кацярыны не скончыліся, а толькі пачаліся. Лукашэнку і яго прыслугачам прысуд падаўся вельмі мяккім. Прыблізна праз год дзяўчына атрымала дадаткова новы тэрмін за здраду дзяржаве і агулам асуджана на 8 гадоў і 3 месяцы пазбаўлення волі. Але як журналістка магла здрадзіць дзяржаве? Ці яна ведала, якія дзяржаўныя таямніцы? Кацярыну я лічу сваёй настаўніцай у журналістыцы, нягледзячы на нашу вялікую розніцу ва ўзросце. У 2016 годзе разам з Кацяй мы зрабілі апытанку пра заробкі ў Шаркаўшчыне. Менавіта тады я першы раз працаваў для Белсата ў якасці аператара. Мы прайшлі літаральна ўвесь пасёлак. Людзі ў асноўным прыязна ставіліся да маладой дзяўчыны і ахвотна ішлі на кантакт. Пасля гэтага я сам стаў рабіць самастойна апытанкі. Тут сыграла маё мужчынскае самалюбства. Калі дзяўчына так можа, то чаму не магу я? У наступным 2017 годзе мы зноў сустрэліся з Кацярынай у Глыбокім. Яна прыехала з Ігарам Ілляшом, каб зрабіць матэрыял пра вайсковыя вучэнні, якія праходзілі ў раёне. Я ўвесь час сачыў за поспехамі Каці ў яе працы на Белсаце. Захапляўся яе ўменнем весці рэпартажы з самых розных грамадскіх і палітычных падзей. У 2020 годзе Кацярына па праву стала адным з твараў беларускіх пратэстаў. Яе стрымы глядзелі не толькі ў Беларусі, але і за межамі краіны. У гэтых стрымах рэжым Лукашэнкі ўбачыў для сябе смяротную пагрозу. Інакш як патлумачыць такі жорсткі прысуд для маладой журналісткі? На жаль, Кацярына не адзіная, якую рэжым пакараў за праўду пра падзеі 2020 года. Зараз у Беларусі за кратамі знаходзяцца 4 дзясяткі журналістаў, чвэрць якіх складаюць жанчыны, якім найбольш цяжка ў месцах зняволення. Па колькасці журналістаў за кратамі Беларусь займае 3е месца ў свеце, уступаючы толькі Кітаю ды М'янме. Тым часам Лукашенко цынічна заяўляе, што не ваюе з жанчынамі. Я вообще проти женщин не воюю. Лукашенко кажа, вецер носіць. Дарэмна ён стварае сябе вобраз добрага бацькі. Рэпрэсіі супраць беларусаў і беларусак не спыняюцца 5-й год. Пад іх каток трапляюць не толькі журналісткі, але і доктаркі, настаўніцы, выкладчыцы, пенсіянеркі. Кожная з гэтых жанчын патрабуе нашай увагі і падтрымкі. Кацярына Андрэева, на жаль, тут не адзіны прыклад, але хіба адзін з самых яркіх. Яна працягвае знаходзіцца ў турме. Нядаўна арыштавалі яе мужа Ігара, які ўвесь час падтрымліваў жонку за кратамі. Калі мы не знойдзем спосабаў вызваліць яе, яна можа правесці за кратамі яшчэ некалькі гадоў. А гэта страчаны час, які мог быць патрачаны на вучобу, прафесійную кар'еру і проста на сямейнае шчасце. Тут нельга маўчаць, трэба крычаць у голас, каб дастукацца да тых, хто можа паўплываць на яе лёс. Не маўчы. Не вер, што ад нас нічога не залежыць. Насамрэч залежыць вельмі шмат. Адна вялікая справа пачынаецца з 1000 маленькіх. Далучайся да кампаніі падтрымкі палітвязняў. Свабоду Кацярыне Андрэевай. Ви пригожі, ви приємні, ви мені подобаєтеся.